Кнігі без літар на камунікат.орг. Так склалася, што ў беларускім грамадстве шмат гаварылася і гаворыцца пра удзел беларусаў у Другой сусветнай вайне. Яшчэ ў савецкіх падручніках шмат пісалася пра удзел беларусаў альбо ураджэнцаў Беларусі у Чырвонай арміі, у савецкай партызанцы. Грамадства ведала і ведае прозвішчы тых, хто змагаўся на ўсходнім фронце, пад Сталінградам, пад Курскам, альбо штурмаваў Берлін. Разам з тым, гэтыя веды няпоўныя, паколькі толькі нешматлікія грамадзяне ведаюць пра тое, што іх суайчыннікі у гады Другой сусветнай вайны змагаліся не толькі ў шэрагах Чырвонай арміі і ў шэрагах савецкіх партызанаў, але таксама і ў іншых фармаваннях. Пры гэтым гаворка ідзе пра жаўнераў антыгітлераўскай кааліцыі, якіх лёс закінуў на чужыну, якіх лёс закінуў на захад. Сёння мы пагаворым пра удзел беларусаў у баявых дзеяннях на заходніх франтах Другой сусветнай вайны. Кажучы пра гэты ўдзел, нельга не ўзгадаць пра тое, якім чынам тысячы беларусаў і жыхароў Беларусі апынулася на захадзе, напрыклад, у Францыі, у Англіі, альбо яшчэ ў іншых частках света, напрыклад, у Паўночнай Афрыцы, і там брала ўдзел у змаганні з войскамі Нямецчыны і Італіі. Гэта вельмі цікавая, разам з тым складаная гісторыя. Гісторыя, якая прывяла тысячы беларусаў у шэрагі войск заходніх альянтаў. Першую чаргу тут трэба сказаць, што кажучы пра удзел беларусаў у войсках заходніх альянтаў, мы маем на ўвазе удзел у польскіх узброеных сілах на захадзе. Гэта рэгулярныя войскі, якія падпарадкоўваліся польскаму ўраду на выгнанні, якія фармаваліся ў перыяд Другой сусветнай вайны у розных месцах. Між іншым на тэрыторыі Вялікабрытаніі, на Блізкім Усходзе, але таксама на тэрыторыі, першапачаткова на тэрыторыі СССР. У савецкай гістарыяграфіі ў дачыненні да жаўнераў вось гэтых войскаў ужывалася назва андэрсаўцы. Андэрсаўцы перадусім таму, што яны атаясамліваліся з прозвішчам генерала Уладыслава Андэрса, які быў спачатку камандзірам польскай арміі ў СССР, а потым другога польскага корпусу, які змагаўся ў гады вайны ў Італіі. Гэта назва з часам набыла такое адмоўнае значэнне, таму што у савецкі час, у камуністычны час Андэрс лічыўся ворагам і, адпаведна, людзі, жаўнеры, якія служылі пад яго камандаваннем, таксама залічваліся да такіх. Гэта была вялікая крыўда для людзей, для тысячаў людзей, у тым ліку для тысячаў беларусаў, якія самаахвярна і гераічна змагаліся на заходніх франтах вайны. Змагаліся з тым самым ворагам, з якім змагаўся і Савецкі Саюз. Гэта былі жаўнеры кааліцыі, антыгітлераўскай кааліцыі. Жаўнеры, якія змагаліся супраць Нямецчыны і яе хаўруснікаў. Але вось гісторыя склалася так, што на бацькаўшчыне яны працяглы час былі занядбаныя, забытыя,
І, уласна кажучы, пра іхныя вычыны мала хто ведаў. Якім чынам тысячы беларусаў апынуліся ў польскіх узброеных сілах на захадзе? Вяртаемся да гэтага пытання. Польскія ўзброеныя сілы на захадзе фармаваліся, як я ўжо сказаў раней, у розных частках свету. У СССР, таксама на Блізкім Усходзе і на Брытанскіх выспах. Асноўную масу тых, хто трапіў у польскія ўзброеныя сілы на захадзе, складалі польскія грамадзяне, у тым ліку жыхары заходняй Беларусі, якія паволі лёсу у гады вайны апынуліся па-за межамі сваёй бацькаўшчыны. Найбольш шматлікай групай былі вязні савецкіх лагероў. Былі тыя жыхары даваеннай Польшчы, якія у 1940-м, а таксама ў 1941 годзе сталі ахвярай сталінскіх дэпартацыяў. Мы ведаем, што у 40-м і 41 годзе з заходняй Беларусі у глыб СССР было дэпартавана не менш чым 120 000 чалавек. Акрамя таго, былі яшчэ іншыя дэпартацыі, таму я сказаў не менш чым 120 000. Сярод іх было не менш як 20 000 беларусаў. Акрамя таго, была яшчэ адна група, катэгорыя людзей, якія таксама пазней апынуліся ў польскіх узброеных сілах на захадзе. Гэта былі ваеннапалонныя, польскія ваеннапалонныя, якія ў 1939 годзе апынуліся ў савецкай няволі. Яны знаходзіліся таксама на тэрыторыі СССР у лагерах альбо у працоўных лагерах, альбо ў лагерах ваеннапалонных, альбо ў працоўных лагерах. І вось калі пачалася вайна паміж Нямецчынай і СССР у чэрвені 1941 года, то лёс гэтых людзей кардынальна змяніўся. У ліпені 41-го пад уплывам брытанскай дыпламатыі адбылося ўсталяванне дыпламатычных адносін паміж савецкім урадам і урадам генерала Сікорска, гэтым польскім урадам на выгнанні, які тады месціўся ў Лондоне. І разам з усталяваннем дыпламатычных адносін быў заключаны шэраг іншых дамоў. Сярод іх была заключана вайсковая дамова, якая прадугледжвала стварэнне на тэрыторыі СССР польскага войска, у якое мелі заклікаць менавіта дзве гэтыя катэгорыі, вышэй згаданыя мной катэгорыі. Тых, хто быў дэпартаваны, і тых, хто знаходзіўся ў палоне. Да сярэдзіны 1942 года у гэта польскае войска, якім камандаваў генерал Уладзіслаў Андерс, было заклікана больш як 70 000 жаўнераў. Гэта былі добраахвотнікі, выключна добраахвотнікі. Ніхто туды не змушаў нікога ісці. Для тысячаў, десяткаў тысяч людзей, вязняў сталінскіх лагероў, ваеннапалонных, гэта быў адзіны шлях на волю. Адзіная магчымасць, каб вырвацца са сталінскага савецкага пекла. Гэта уступіць у шэрагі польскага войска. Таму не было праблемы з жадаючымі. Праблема была іншая. Было столькі шмат, што вайсковыя камісіі не былі ў стане усіх іх прыняць. Больш за тое, савецкі бок рабіў усё магчымае, каб не дапусціць да удзелу беларусаў і украінцаў у
Сталін лічыў, што савецкія грамадзяне, а паводле дамоўленасці польска-савецкай у польскае войска маглі заклікацца толькі польскія грамадзяне. Такія вось разыходжанні назіраліся ў перыяд фармавання польскага войска паміж савецкім і польскім камандаваннем. Гэта значна ускладняла прыймо беларусаў у шэрагі польскага войска. Але тым не менш, шмат каму удалося ўсё ж пераадолець гэтыя штучныя савецкія перашкоды і далучыцца да польскіх фармаванняў. У сярэдзіне 1942 года польскае войска было эвакуавана з СССР у Іран, дзе распачалася такая вялікая вандроўка жаўнераў праз Іран, Ірак, Палестыну, Егіпет, ажно ў Еўропу. У 1943 годзе вось тыя жаўнеры, якія ўступілі у польскае войска пад камандаваннем генерала Андерса, былыя вязні сталінскіх лагероў, у 1943 годзе апынуліся ў Італіі дзеля таго, каб узяць удзел у вызваленні гэтай краіны ад тады ўжо нямецкай акупацыі. Перш чым трапіць у Італію, нейкі час адбывалася рэарганізацыя. У выніку гэтай рэарганізацыі быў створаны другі польскі корпус, а камандаванне гэтым корпусам даручана было генералу Андерсу. Таму вось яшчэ раз вяртаемся да гэтай назвы андерсаўцы. Відаць, таму андерсаўцы, што сапраўды увесь час генерал Андерс браў удзел у фармаванні гэтых адзінак і камандаваў імі. Першым перайсці да удзелу беларусаў у італьянскай кампаніі, якая распачалася напрыканцы 1943 года і доўжылася аж да вясны 1945 года, трэба адзначыць, што застаецца невызначаная да сённяшняга дня лічба беларусаў, якія апынуліся ў складзе польскіх адзінак, якія эвакуаваліся з СССР у Іран. Паводле адных падлікаў іх было ўсяго некалькі сот, там 700-800 чалавек, паводле іншых было ўжо некалькі тысяч. Я схільны лічыць, што ўсё ж іх было значна больш. Чаму? Таму што тыя статыстыкі афіцыйныя, якія безумоўна існавалі, яны не адлюстроўваюць сапраўднай карціны, не адлюстроўваюць сапраўдных лічбаў. Як я адзначыў, не так лёгка было трапіць у польскае войска на тэрыторыі СССР. Савецкі Саюз перашкаджаў гэтаму. Таму многія беларусы проста хаваліся. Так, яны не падавалі свайго беларускага паходжання, хавалі яго, таму што толькі такім чынам маглі уступіць у гэта войска і толькі такім чынам маглі пакінуць Савецкі Саюз, краіну, якая зрабіла ім такую вялікую крыўду. Вяртаючыся да Італіі, вось мы ўжо у Італіі напрыканцы 1943 года адбылася высадка аліянтаў у Італіі. Сярод тых, хто апынуўся на італьянскай зямлі, былі жаўнеры другога польскага корпуса пад камандаваннем генерала Андерса. І ў шэрагах гэтага корпуса знаходзіліся таксама прадстаўнікі беларускай нацыянальнасці. Наогул корпус быў, калі казаць пра нацыянальнае паходжанне, пра веравызнанне жаўнераў, то быў вельмі разнастайны, вельмі стракаты. Там былі прадстаўнікі розных нацыянальных групаў, усіх тых, хто быў грамадзянінам Польшчы у міжваенны перыяд.
Як я сказаў на пачатку, беларускае грамадства ведае пра вычыны сваіх суайчыннікаў на ўсходнім фронте, так, напрыклад, пад Масквою ці пад Сталінградам ці яшчэ дзе. А вось што тычыцца удзелу у баях на захадзе, то тут ужо сітуацыя, на жаль, іншая. А італьянская кампанія нам вось паказвае, што беларусы сапраўды вельмі гераічна змагаліся не толькі на ўсходніх фронтах, але таксама і на заходніх фронтах. У Італіі другі польскі корпус браў удзел у найбуйнейшых баталіях. Сярод іх належыць тут вылучыць асобна, відаць, усё ж бітву за Монте-Касіна. Монте-Касіна – гэта назва, якая вельмі вядомая у Польшчы, вельмі вядомая на захадзе. Чаму? Таму што у траўні 1944 года вось у раёне Касіна, гэта узвышша, вельмі горны раён, звышша Касіна з'яўлялася ключовай часткай нямецкай абароны. Немцы стварылі там умацаванні, якія зачынялі дарогу на Рым, якія не дазвалялі войскам заходніх хаўруснікаў рухацца далей на поўнач да сталіцы Італіі. Баі за гэта ўзвышша распачаліся яшчэ на пачатку 1944 года. Бралі ў іх удзел канадскія жаўнеры, брытанскія жаўнеры, індыйскія жаўнеры, французы, але ўсё гэта было безвынікова. І вось толькі ў траўні 1944 года удалося нарэшце праламаць нямецкую абарону у раёне Касіна, тым самым прымусіць немцаў да адыходу, і тым самым як бы адчынілася дарога далей, так, можна было далей працягваць наступ на поўнач, і дзякуючы гэтаму войскі, брытанска-амерыканскія войскі неўзабаве занялі Рым. А чыя як бы галоўная заслуга, чаму мы так кажам пра гэта Монте-Касіна? Так, галоўная заслуга польскіх жаўнераў была ў тым, што менавіта жаўнеры генерала Андерса узялі ўдзел у гэтым рашучым наступе, які канчаткова праламаў нямецкую абарону і схіліў шалі вайны, шалі гэтай бітвы на карысць заходніх альянтаў. Жаўнеры другога корпусу бралі ў гэтым непасрэдны ўдзел і бралі ў гэтым галоўны удзел, галоўны цяжар баёў менавіта спачываў на іх плячах. У той час, калі распачыналіся баявыя дзеянні, у складзе другога польскага корпуса знаходзілася як мінімум некалькі тысяч беларусаў. І у большасці яны таксама ўзялі непасрэдны ўдзел у штурме вось у гэтым наступе. У польскай літаратуры і гістарычнай, але таксама мастацкай літаратуры вельмі шмат сведчанняў удзелу жаўнераў генерала Андерса ў бітве за Монте-Касіна. Пра гэта пішуць, пра гэта ведаюць. А вось беларусы пра гэта мала ведаюць, гледзячы на тое, што таксама бралі ў гэтым удзел. Працяглы час бітва за Монте-Касіна была вядомая толькі беларусам, якія жылі на захадзе. Чаму? Таму што некаторыя з іх бралі ў ёй удзел. Напрыклад, у 60-е гады у Мюнхене выйшла кніга, якая называлася «Смерці Салаўі». Гэта была кніга ўспамінаў афіцэра беларуса з-пад Монте-Касіна. Аўтарам гэтай кнігі быў Пятро Сыч, які, будучы падпаручнікам другога польскага корпусу, таксама удзельнічаў у штурме на ўзвышша Касіна. І вось ён напісаў вельмі маляўніча, вельмі цікава напісаў пра свой удзел, пра удзел сваіх землякоў у вось гэтай бітве за Монте-Касіна. Пазней, пасля вайны,
таксама беларускія мігранты бралі ўдзел у ушанаванні памяці герою Монте-Касіна. Напрыклад, у 79 годзе беларускія камбатанты на захадзе нават выслалі такую адмысловую дэлегацыю, якая склала кветкі на могілках, вайсковых могілках Монте-Касіна, дзе пахаваны ў тым ліку і беларусы. Дык вось толькі на захадзе фактычна пра гэта ведалі. На бацькаўшчыне пра герояў Монте-Касіна мала хто ведаў, на жаль. А тым часам усё сведчыць пра тое, што тыя беларусы, якія удзельнічалі ў бітве, сапраўды прадэманстравалі высокі гераізм і адвагу падчас гэтай бітвы. Пішуць пра гэта і вайсковыя камандзіры у сваіх справаздачах, у сваіх рапартах. Пішуць пра гэта таксама пісьменнікі, напрыклад, Мельхіор Ваньковіч, які напісаў цудоўную кнігу, прысвечаную бітве за Монте-Касіна. Гэта мастацкі твор, але ён цалкам базуе на тым, што ён бачыў як вайсковы рэпарцёр, як вайсковы журналіст, што ён пабачыў, ён гэта ўсё апісаў. І вось ён вельмі шмат піша пра гераізм звычайных жаўнераў, польскіх жаўнераў другога польскага корпусу, якія паходзілі з Віленшчыны, з Наваградчыны. Ён апісвае вычыны беларусаў, нейкага Рыгора Булака, які адрозніваўся падчас гэтай бітвы, узгадвае прозвішчы, імёны іншых. Вось гэта як бы сведчыць пра іх гераізм. Акрамя з такіх вядомых постацяў беларусаў, якія альбо адносна вядомых, якія бралі ўдзел у гэтай бітве, ну вось быў Пятро Сыч, потым Віктор Астроўскі, які быў сынам беларускага вядомага дзеяча Жараслава Астроўскага, Вінцэнты Жук-Грушкевіч таксама ў той час быў у складзе другого польскага корпусу, калі ён удзельнічаў у бітве за Монте-Касіна. Хвідар Кажаневіч, пасляваенны такі вядомы ветэранскі дзеяч беларускі ў Вялікай Брытаніі, быў непасрэдным удзельнікам гэтай бітвы. Прыкладаў можна прыводзіць было б вельмі шмат. Яшчэ хачу сказаць, што у перыяд баявых дзеянняў у Італіі не толькі Монте-Касіна, але і пазней таксама ў тых баталіях, у якіх другі польскі корпус удзельнічаў, вельмі шмат беларусаў было адзначаных рознымі ўзнагародамі, вайсковымі ўзнагародамі, у прыватнасці крыжам змагарных, гэта вельмі высокая ўзнагарода, жаўнерская, ну і віртуці мілітарі, так, крыж ваеннай віртуці мілітарі, гэта вышэйшая вайсковая ўзнагарода, якую можна было атрымаць у польскім войску за баявыя заслугі. Былі сярод беларусаў кавалеры таксама віртуці мілітарай, напрыклад, Леонід Федарук, так, падпаручнік Леонід Федарук, які загінуў таксама у Італіі. Так што гэта як бы сведчыць усё пра тое, што беларусы пазначылі сваю прысутнасць у Італіі падчас італьянскай кампаніі, падчас вось гэтых баявых дзеянняў на Апенінскай паўвыспе. І сведчаннем гэтага гераізму ёсць таксама крыжы, магільныя крыжы, якія знаходзяцца на вайсковых могілках Монте-Касіна, ў Балоні, Анконе. На Монте-Касіна, напрыклад, некалькі дзесяткаў, так, некалькі дзесяткаў Балоні. Сярод тых, хто загінуў пад Анконай, родны брат Ларысы Геніуш, так, Мікалай Міклашевіч. Ён загінуў як жаўнер другога польскага корпуса. Дастаткова проста нават кінуць вокам, дастаткова нават наведаць гэтыя вайсковыя могілкі, якія існуюць па сённяшні дзень, каб пабачыць тыя прозвішчы беларускіх сялян з-пад Наваградка, з-пад Валожына, з-пад Вілейкі, з Пастаўшчыны, з Глыбоччыны, з Палесся альбо з іншых частак, з іншых паветаў і гмінаў, якія загінулі, якія палеглі у Італіі і пра якіх працяглы час мы нічога не ведалі. Італьянская кампанія скончылася у весну 1945 года. Гэтым самым скончыўся баявы шлях другога польскага корпуса, але я хацеў бы падкрэсліць, што кажучы пра удзел беларусаў
у польскіх узброеных сілах на захадзе нельга толькі выключна засяроджвацца на італьянскай кампаніі і удзеле ў ёй другого польскага корпусу. Чаму? Таму што польскія ўзброеныя сілы на захадзе гэта таксама тыя фармаванні і злучэнні, якія кватараваліся не толькі ў Італіі, якія кватараваліся, напрыклад, у паўночнай Афрыцы, якія бралі ўдзел у афрыканскай кампаніі у баях на тэрыторыі Лівіі і Егіпту. І там таксама прасочваецца след беларускіх жаўнераў. Акрамя таго, асобную такую гісторыю, асобны эпізод складае удзел польскіх жаўнераў у баях на тэрыторыі Францыі, Галандыі, Бельгіі. Так, у 1944 годзе, як мы ведаем, у чэрвені быў адчынены другі фронт. Хаўруснікі высадзіліся на тэрыторыі Францыі, высадзіліся ў Нармандыі, і адтуль распачаўся наступ у глыб Францыі. Пазней таксама у бок Нямецчыны і краінаў Бенелюксу. І сярод тых, хто дэсантаваўся, сярод тых, хто тады браў удзел у гэтай высадцы, знаходзілася першая польская танкавая дывізія пад камандаваннем генерала Мачыка. У складзе гэтай дывізіі таксама былі вайскоўцы беларусы. Іншая вайсковая адзінка, першая асобная брыгада, парашутная брыгада, брала удзел у 1944 годзе ў аперацыі Маркет Гарден. Гэта такая была няўдалая аперацыя, але вельмі вялікая, вельмі буйная паветрана-дэсантная аперацыя заходніх хаўруснікаў на тэрыторыі Галандыі. І там таксама ў шэрагах гэтай першай асобнай парашутнай брыгады таксама змагаліся беларусы. Змагаліся прадстаўнікі розных нацыянальнасцяў, так, і ў тым ліку і беларусы. Я маю шмат прозвішчаў, шмат сведчанняў іх удзелу у баях на захадзе і ў часе аперацыі Маркет Гарден, і падчас вызвалення Францыі, падчас вызвалення Галандыі, потым падчас баявых дзеянняў на тэрыторыі заходняй Нямецчыны. Так, паўсюль былі беларускія вайскоўцы побач з вайскоўцамі іншых нацыянальнасцяў. Сваю прысутнасць яны пазначылі, як я ўжо сказаў, на могілках і ў Францыі, і ў Галандыі. Шмат мест, дзе яны пахаваны, у Афрыцы таксама. І ўзнагароды, якія сведчаць, высокія ўзнагароды, якія атрымалі вайскоўцы беларусы, сведчаць пра тое, што яны свой жаўнерскі абавязак выканалі сумленна. Я адзначаў ужо на пачатку, што асноўную групу тых, хто апынуўся у польскіх узброеных сілах на захадзе, складалі былыя вязні сталінскіх лагероў. Але акрамя гэтай групы, акрамя гэтай катэгорыі грамадзян даваеннай польскай дзяржавы былі таксама і іншыя. Тут асобна хацелася вылучыць такую трошкі, можа, экзатычную групу, якую называлі, часамі неафіцыйна называлася аргентынцы. Чаму аргентынцы? Таму што яшчэ да вайны, у 20-30-е гады, вельмі шмат польскіх грамадзян эмігравала ў паўднёвую Амерыку, у першую чаргу ў Аргентыну. І вось калі распачалася Другая сусветная вайна, то гэтыя людзі разглядаліся польскім эміграцыйным урадам у якасці такой крыніцы добраахвотнікаў. Так, гэта была база, дзе можна было папаўняць шэрагі польскіх вайсковых адзінак на захадзе. І, уласна кажучы, не было іх шмат, усяго некалькі тысяч так званых аргентынцаў, гэта значыць польскіх эмігрантаў з Аргентыны, сапраўды далучылася ў гэтай вайны да фармавання польскіх вайсковых адзінак. Яны, в першую чаргу, папаўнялі шэрагі першай танкавай дывізіі, якая змагалася ў Францыі, служылі таксама ў вайскова-марскіх і вайскова-паветраных сілах. Аргентынцаў было няшмат, але яны былі вельмі прыкметнымі, адрозніваліся сваімі паводзінамі.
ад рэшты вайскоўцаў. І трэба адзначыць, што таксама характэрнай рысай гэтай групы аргентынскай, так бы мовіць, была нацыянальная стракатасць. Сярод іх быў вельмі значны адсотак прадстаўнікоў нацменшасцяў, у тым ліку беларусаў. Некалькі сот беларусаў прыехала з Аргентыны ў Еўропу, каб змагацца з Нямецчынай у складзе польскіх узброеных сіл на захадзе. Гэта асобная група, якая заслугоўвае асобнай гісторыі, асобнай размовы. Тут можна было пра іх распавядаць вельмі шмат, таму што гэта была катэгорыя людзей таксама трохі праблемных, у якім сэнсе. Яны, частка з іх не хавала сваіх прасавецкіх поглядаў, што стварала праблемы і ім, і таксама іх калегам, іншым жаўнерам.